Добрый день, поважаныя сябры. Я хотел бы сегодня поговорить про важное питание. Мы живем у век информации, и с полной отказностью можно сказать, что ничего нема таемного, что не стане явным. Усё, что отбываецца ў Беларусі, што нават не хотели б некаторыя, каб бачылі, усё яно ёсць у інтэрнэце, усё яно ёсць на віду. І асабліва нас непакоіць тое, што міліцыя беларуская, яна падтрымлівае акупацыйную палітыку Лукашэнкі. Тое, што адбываецца ў Беларусі, гэта менавіта акупацыйная палітыка. Так да свайго народа не адносяцца. Так адносяцца толькі акупацыйныя войскі і акупацыйная паліцыя. Вельмі шмат злачынцаў і злачынстваў зафіксавана. Забіта 6 чалавек, тысячи людей пакалечаныя, тысячи людей за кратамі. Гэта ўсё беларускі народ не забудзе. Гэты рэжым не вечны. Лукашенко не будзе доўга. І тады, калі прыйдуць тыя людзі, якія зараз з кветкамі ходзяць па вуліцах, на плошчы, і іх за гэта б'юць, калі гэтыя людзі стануць суб'ектам улады, калі не прыйдуць да ўлады, яны гэта не забудуць. І таму можаце не сумнявацца, што гэтыя людзі, якія рабілі злачынствы, будучы у міліцыі, яны будуць пакараны па закону. Ад гэтага не схаваюцца. І ў сувязі з гэтым мой такі зварот. Многія з вас служаць у міліцыі і з'яўляюцца беларусамі. Яны карэнныя людзі гэтага краю. Не рабіце злачынства. Ёсць магчымасць не выконваць подлыя загады. Ёсць такая магчымасць. Калі вы ідзеце па вуліцы, бачыце бела-чырвона-белы сцяг, чаго вы кідаеце на яго? Што вас карціць? Кінуцца на гэты сцяг і збіваць людзей. Прайдзіце міма. Калі вы бачыце, што дзіця малюе класы і піша «Жыве Беларусь», а дзіцятку 9 гадоў, што вы кідаецеся на гэта дзіця? Што вы хочаце арыштаваць? Прайдзіце міма. З гэтага дзіцяці вырасце чалавек. Калі вы бачыце, што моладзь спявае песні, што вы кідаецеся на гэтую моладзь, што вы іх б'еце дубінкамі, што вы іх цягнеце ў аўтазакі, прайдзіце міма, не звяртайце на гэта ўвагі. Это іх права спяваць беларускія песні. Вы маеце такую магчымасць. Вы маеце магчымасць не выконваць злачынныя загады. Не звяртаць на тое, на што звярнуў бы увагу акупант. Вот гестапо, вот рускія бальшавікі, НКВД, вот бы яны на гэта звярнулі ўвагі, таму што іх задача была знішчыць чужы народ. А гэта ж свой народ, гэта ваш народ. Я вам прывяду прыклад, як было ў Прыбалтыцы за часы саветаў. Яны былі ў камуністычнай партыі, яны былі ў міліцыі, яны не знішчалі сваіх людзей. Яны ахоўвалі свае школы, сваю мову. І пры камунізме рабілі выгляд, што будуюць камунізм, на самай справе ўмацоўвалі сваю нацыю. Што вам перашкаджае ўмацоўваць сваю нацыю? Што вам перашкаджае любіць свой народ, а не біць яго дубінкамі там, дзе вас ніхто не бачыць? Перад кім вы хочаце выслужыцца? Гэтая ваша выслуга закончыцца за кратамі. Памятайце гэта. Таму я б вас вельмі прасіў, супрацоўнікі міліцыі, падумайце, у якой краіне вы жывіце, да якога народу вы належыце, і падумайце пра сваю будучыню. Бо людзі ўсё бачаць. І тое, як вы будзеце сябе паводзіць, такім чынам будзе і адносіны да вас. Я раю бы вам сур'ёзна над гэтым задумацца. Не прапускайце міма вушэй мае словы. Бо вельмі хутка мае словы спраўдзяцца.